Павешаным 1863 года. Калі ідуць на абардаж і поўніць полымя прасцяг, даверху мачты экіпаж цвікамі прыбівае сцяг. Даўно здалася нават сталь, і толькі зараз мы памром пад сцягам, што ў прадонні хваль знікае разам з караблём. Крыві краіны нашай бель, прыходзіць час смяротных сноў, і нашай волі карабель няскораны ідзе на дно. І сёння ў вечны наш працяг у неба на світанні дня уздымуць нас, як волі сцяг, якога і Богу нельга зняць. Смяротная страта. 1 сакавіка 1884 года. Ігнату Грынявіцкаму, які сваім выбухам адпомсціў Александру II за 1863 год. Карета цара выязджае, гэткі на колах гадзючнік. У канале катчыным воды да блізкага мора бягуць. Вось бомба, хай спадлы смярдзючай, хай з яго ката народаў, ката маёй Беларусі зараз шматкі палятуць. Выбух! Той здох. Але і яго смерч асколкаў не зрынуў. Вось нясуць, вось колюць, пытанні. Гэта каб іншых гнаць. Не, ён ім не скажа, хто ён. Ігнась Грынявіцкі не кіне, гонару многа ім гноям, па імю, па бацьку, па прозвішчу, гонару многа ім шлюхам сыноў Беларусі знаць. З апошніх згасаючых сілаў пытанні, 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 ён лепш успомніць пра тое, за што ён ішоў на замах. Успомніць Бабруйшчыну мілую, майскую стужку бярозы, Дняпро на райскім світанні, белыя світкі ў лугах. І ў яго галаву адрэзалі і ў сасуд са спіртам паклалі. Спрэс трэслі ўсіх на допытах. Хто гэта? Хто гэта? Хто? Але галава маўчала. І людзі, вядома ж, маўчалі. Адзін толькі выдаў паскуднік і з тым перайшоў у нішто. І сяброў ягоных павесілі. Быў ранак сонечна чысты. А ноччу, як развітання, калі іх везлі хаваць, у сінім небе начным, сінім, як спірт празрысты, усплыла чырвонага месяца адсечаная галава. Цар гармата. Ідзе аблога. На зубцах каменных цвітуць клубкі парахавога дыму. У сутарэннях вадаўзводнай вежы дзяк мерае скупы пруток вады, глыток на дзень дзіцёнку і жанчыне, сем воіну і кухаль для баяр. Над цёмнымі званіцамі сабораў, залітыя дрыжачым мяккім ззяннем, спалохана лунаюць галубы. У прыказе душным нейкаму нябогу кавальскія пад нос падносяць клешчы і пальцамі ўчапляюцца ў рэбры і тузаюць: «Кажы, кажы, кажы!» А хаты, што да моцных сцен прыбеглі ў адчаі, бо не хочуць іх пусціць, узяліся полымем і паміраюць. Рыхтуецца апошні штурм, надзея пакінула галодных і сасмаглых. Драбіны валакнуць, на вежы лезуць, чапляючыся пальцамі за камень, як мухі па сцяне, вязуць таран на ланцугах ад ворвані льсняных, гайдаецца ляніва бервяно. Вось трэскі паляцяць, і раптам рыб. Чакаць нястерпна, знову рыб. І вось, адкрыўшы браму, цяжка і павольна выкатваюць пачварную гармату. Яна плыве, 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 плыве. Здаецца, хобаду канца не будзе, чаканне навісае, зараз, зараз. У кожнага ёсць кроў і дом бацькоў, абдоймы жонкі раніцай замглёнай, і дзеці, што хістаюцца ў калысках, як мараходы на судах лядаштых, і смокчуць пальцы смачныя, як цукар. І ўспамін аб гэтым цёплым, блізкім пранізвае людзей у страшны час. Людская плоть пужаецца, крычыць, а ў цёмнай паніцы перад страшыдлам ад брамы рынула. Адкуль ім ведаць, што гэты леў бяспечны, як шчанюк, што ён на крок свайго ядра не кіне? Ён страшны, ён жахлівы, бо нямы. Бяспечная дурная недарэчнасць, бязглуздая, вялізная, цяжкая, як жудасная цёмная ўлада над душамі людзей, як тыранія. Забойства цяжка каціць на людзей, грукоча ў камень коламі цяжкімі, і з чорнае разяўленае пашчы крыўляецца і пазяхае смерць. Встае над светам бронзы цёмнай холад, пагрозны і няўмольны зеў вайны. О, чалавек, як дрэнна ты жартуеш! Вось ты набудаваў палацаў дзіўных, узносяцца над светам парфеноны, в садах квітучых музыка іграе, гамеры светлыя складаюць гімны, і моцарты над нотамі сядзяць, і раптам грубы і нястерпны скрогат гармонію ў кавалкі разбівае. Прарокаў мудрых ты паслаў на смерць, заступнікаў сваіх пабіў каменнем і дойліду фалангі перабіў. Адвечная гучыць над светам песня, б'юць дзікуны ў гучныя там-тамы, калоны скіфы валяць на зямлю. Лятуць, як смерч, атручаныя стрэлы, куюць мячы і вынаходзяць порах, агнямі выбухаюць мінаносцы, і завяршэнне устае над морам, над залатым каралавым пяском сляпучы і тупы атрутны грыб. Цывілізацыя, венец культуры, яны жывуць народаў цёмным жахам, яны прыдумалі на душу простых дзесяткі недарэчных цар гармат. О, простыя зямлі, падайце рукі адзін другому з братняю любоўю. Не кашляйце крывёй ля ям ліцейных, дзе смерць братам спакойна адліваюць. І шчасцем стане жыць, і цар гарматы тады ў належнае наставіць месца на вечны п'едэстал, каб ранкам дзеці гулялі ў схованкі паміж лафетаў, і вартаўнік заспаны і бурклівы хадзіў вакол за нучаю і цэбрам і лаяўся, змываючы з жалеза памёт і пер'е. Раманс пра караля, што пакінуў трон. Так было і доўга так будзе. Палілі вёскі, палі, з гарадоў рабілі руіны і груды. Всёй зямлі, все каралі. Не, не ўсе. У даўніну забытую быў адзін, адзіны, і ён для простых кінуў эліту, для кахання пакінуў свой трон. Заблукаў ён на паляванні і з дачкой палясоўшчыка Рут прасядзеў ля агню да світання і найлепшую стрэў зару. І кінуў магнатаў без жалю, палюбіў курных хатаў дым і аддаў сваё сэрца не замкам і залям, а халупам і бедным братам сваім. Палюбіў іх песні і словы, бо казаў іх каханай рот. І зляцелі ў многіх галовы з тых, хто мучыў і нішчыў народ. І аднойчы сказаў ён магнатам, сказаў словы дзіўныя ён: «За каханне ў простай хаце я пакіну бацькоўскі трон. А паколькі мне ветер вее з нейкай іншай свабоднай зямлі, то в Ісландыю, край завеі, мы сплывем на сваім караблі». І ў той час, калі яшчэ не ўкрылі крылы ветразяў мачты ўзлёт, на прычале конна з'явіліся сваякі тых, што нішчыў народ. Гналі коннікі ў дзікім намёце, кожны меч свой цягнуў з нажон. «Не каханнем, макітрай заплоціш, ты, што, дурню, кінуў свой трон». Нараджала маланкі зброя, і пад вечар ад роднай зямлі, край далёкі, край мёртвых герояў, ён адплыў на сваім караблі. Раздзімаў яму ветразі ветер, і адплыў у нязнанае ён, той адзіны кароль на свеце, што аддаў за каханне свой трон. Глухі геній. Гойя. Сон розуму пачвар раджае, і панствуюць яны над ім, паветра крыкам запаўняюць, вішчаць і кідаюцца ў дым. І вар'яцее мозг ад плачу на самай праведнай з планет. Чуць не магу, углядаю, бачу і мацаю каравы свет. Што з ім? Які смяшлівы д'ябал зямлёй гуляе, як мячом? Чаму аднога ўладай вабіць? Чаму другога б'е мячом? У ведзьмы на грудях звісае дух цемры, злосны і тупы. Свет забівае і ўмірае. Хто не асёл, той не тапыр. І хто паверыць, нават з кроўных, што цяжка мне узнёсласць мар, дзіцячую сваю любоўнасць хаваць за шорсткасць і кашмар? Іначай нельга, бо адразу раздражніш лютую змяю. Іначай схопяць і абразяць, і граззю ў душу наплююць. У царстве смерці і трывогі ёсць для мяне адзін маяк, што асвятляе мне дарогі. Іспанія, зямля моя. Ахутаная ў сан-беніта, з дурацкім вострым каўпаком, равучым полымем абвіта, ў турме задушана шнурком. Вайна, забілі маці ў полі, нясуць, а захад дагарэў. Дзіцёнак сіры, бедны, кволы, ідзе за ёй і вочы трэ. Не бачылі бы лепей вочы вось гэта новай смерці цень, маленькую фігурку ноччу, кранаючую, як прамень. Хто высушыць дзіцяці слёзы? Хто ён, загублены ў хмызах? Язміну кветка на марозе, на веях мёртвага сляза. Матуля, бедная, як гэта вытрымаць? Якая мужнасць! Суцэльны крык рвецца з горла, крык фарбы, крык іглы ў турме. І ўрэшце ісціна памёрла. Памёрла пад вясёлы смех. Глухім жыву і паміраю. Глухім крычу пад градам куль, глухім, бо слухаць не жадаю хлусню, што панствуе паўсюль, пакуль пад гукі новай песні, харалу, што залье палі, святая праўда не васкрэсне, всё ж уваскрэсне на зямлі. Тады пачую. Не злабіся на еретыкоў. Не злабіся на еретыкоў. Не цягні ў самое неба выю. Свет без іх чародка прасцякоў. Свет жывы, пакуль яны жывыя. Ты мудрэц, пакуль мудраць яны. Ёсць яны, няма ў табе падману. Не гані агнём іх, не кляні, а малі аб іх уратаванні. Што такое ёсць справядлівасць? Што такое ёсць справядлівасць, калі капануць глыбока? Яе няма, калі гнецца хоць адна ад крыўды спіна. Як кулак, не кулак без пальца, і в абодва не зрыць аднавокі, так грамадства з адным нешчаслівым каштуе не болей лайна. Беларускае мінулае. Нязносны гонар тым, што робім сёння. Дулю! Возьмі ў звычай, сын герояў і багоў, не пагарджаць святым сваім мінулым, а заслужыць яшчэ і вартым быць яго. З амбона хтось крычаў. З амбона хтось крычаў пра шлях да раю. Адзін маўчаў, паказваючы згоду, другі маўчаў на знак сваёй нязгоды. Маўчанне адназначным не бывае. Былому другу. Ну і свінства ж ты зрабіў, ледзь дашукаўся кораня. Глядзі, у наступны раз не зносіш галавы. Давай на антыбрудершафт з табою дзёрнем. Хачу ад сёння быць з табой на вы. Склероз. У яго быў склероз, ну, чыстае гора. Але ён быў мужны і не паддаваўся. Кожны дзень забываў ён, ці піў учора. І на ўсякі выпадак апахмяляўся. Араратская даліна. Плантацыі перцу, кінзы і рыгана, і сохне перац пад кожным дымам, і кожны дом у агні буяным згарае купінай неапалімай. І скалы, як бруднаю вапнай пабелены, гразёй храпаватай залеплены спіны, а там, дзе вада, такая ўжо зелень, такая зялёная, аж сіняя. А ўдалечыні Арарат двухгаловы у неба стаіць недацяжнаю марай. прысыпаўшы лысіны пудрай цукровай, захутаўшы ногі ў ліловыя хмары. Армянскія ананімныя прытчы, вольныя пераклады. Стагоддзе пятае. Воўк авечкам сказаў: «Мір вам, светлы святы, надо мной и над вами адзіны Бог». І баран сказаў: «О, сёстры, браты, ратуйся, хто, як і хто змог». Калі часам пачую голас святы, абавязкі, прагрэс, ідэі, правы, мне таксама хочацца крыкнуць: «Браты, ратуйся на злом галавы!» Стагоддзе 20. Ганарылася стронга перад печкуром: «Рыбакі мной цароў частуюць, а ты, ха, галадранец, кожны нясе цябе ў дом, купіўшы за шэлег 103 хвасты». І пячкур адказаў: «Ну і хай сабе голь, хай ламаны шэлег за 103 хвасты. Ты ж бясплатна вандруеш на панскі стол, значыць, нават таго не вартая ты». 5 струкоў перцу. Як задумаў свіння асманскі султан з Каўказам сілаю мерацца, ён меру гароху прыслаў для армян, а яны 5 струкоў чырвонага перцу. І кожны султанаў мудрэц, як баран, разглядаў іх і сэнсу не бачыў. Але самы сівы сказаў: «О, султан, мне нядоўга жыць, растлумачу. Ты гарох ім паслаў, безліч войска свайго. Ну і звараць, з'ядуць, хай без радасці. Хаця цяжка пасля над спадмогай багоў будзе вытрымаць іх кананаду. Войска іхняе 5 пярчын прад табой праглыні, найвялікшы султане, і згарыш, ці да смерці ўп'ешся вадой, ні Севана, ні рэчак не стане. Старайся, старайся, але, вядома, не кату, сказаць адзіна верныя словы. Замест «О Божа, ды будьце вы клятыя», сказаць: «О Божа, ды ўстаньце здаровы». Хан і табіб. Хан кліча лекара табіба зрання: «Баліць задак. Маю барыша. Лячы хутчэй, бо заўтра мне ў дыване дзяржаўныя пытанні вырашаць». «Ды вылечым, але прабач, мой хане, магчыма, ў неразумнасці сваёй я нейк лічыў, што гэтыя пытанні рашаюць пераважна галавой». Прарок. Маналог Кастуся з трэцяга акта трагедыі «Кастусь Каліноўскі». Генадзю Кісялёву. Далёкія, далёкія дарогі пад хмарнай лебядзінай чарадой. Іду, не веру ў д'ябла, ані ў Бога, былі б, дык не паднеслі б чары той. Пакутваць цяжка гневам і журбою, пустыні марна да пяскоў гукаць, за край даўно адвучаны ад бою, ад мовы, гонару і языка. І жыць, як тыя, што вось-вось сканалі, але яшчэ не ўпалі ў вечны смерч. Мозг шле навокал клічы і сігналы, а цела у мёртвы лёд закула смерць. У распадзе клетак мозгу быў магіле, чуць, як лікуе крумкачоў імжа. Усе словы чуць у гневе і бяссіллі, пакуль не вернецца ў нішто душа. І з горыччу быў сполах у зарніцы, убачыць раптам дальнія гады, калі нашчадкі ўзвядуць грабніцы ўсім тым, каго распялі іх дзяды, каго пабілі на стагнах каменнем, каго на плаху валаклі з турмы. Вы, людзі ўсіх наступных пакаленняў, ці будзеце ў роспачы, як мы, сваёй апошняй ледзяной калыскі, чуць мозг, што марна растае в агні? Не трэба. Што нам славы абеліскі? Што нам памёрлым знічы і граніт? Калі жадаем мы адной кароны, пачуць, як лёсу валяцца муры, пачуць, хаця і ў першы дзень па сконе, у згасанні мозгу ярасны ваш крык. І зразумець, што вы ўзламалі краты апошняй думкай цяжкай, як свінец, што блізкі ён, вялікі ваш пачатак, што блізкі ён, вялікі мой канец. І ў водбліску згасальныя заранкі, апошнім промнем, як лязом ножа, пайсці раллёю мною ўзаранай для руні невядомай і жаданай, пайсці да вас і да свайго крыжа. Дэман, позняй ноччу з бяссілымі зорамі стылымі, калі ў глыбокіх дварах паміраюць вятры, сеў на акно чалавек з кажановымі крыламі, месяц і зоры гусцеючым ценем закрыў. Складваў і знову выпростваў ён крылы маўклівыя, з іх вандраванняў міжзорных шчышчаючы пыл. Крылы як веер былі, як паніклыя косы алівы, і як пагаслых ад стомы камет пацьмянелых снапы. Хто ты? Спытаў у яго. А нашто табе ведаць аб гэтым? Што ты? Я кветка і зорка, пагоня і бег, зараз адкуль? Я забыўся на тыя планеты, дзе абпякаў мае крылы агонь, дзе завейваў іх снег. Што ты пабачыў? Тупых катаклізмаў раскаты, зло і пяшчоту, пажары, спакойны заліў. Всё гэта можна пабачыць на гэтай праклятай, на блаславёнай, на сонечна-змрочнай зямлі. Што ты запомніў найбольш? Ледзяныя абшары свабоды, дзе сумнявацца даводзіцца в сэнсе самога быцця. І каля Альфы Цэнтаўры грыбы вадародныя, а ў Магелланавай хмары няпэўныя іскры жыцця. Ёсць там планета, што антызямлёй называюць, чорная прорва за ёю. І там у здрадлівай імгле на двайніка твайго вораг з кінжалам чакае і з антыкуляй, што дрэмле у антыствале. Дэман мой, што ж не сабраў ты апошнія сілы, каб двайніку майму сніліся вершы, каханне, спакой? Але ж цябе на зямлі гэтай, дружа, таксама забілі слабай жаночай рукою, каханай рукой. Дух дасканалы, занадта ўсю горыч ты зведаў. Што ж уратуе жыццё? Ратуй мяне, дружа, або вырві з мяне ледзяную самоту ўсяведання. Дай мне няведанне простых і простых любоў. Всё асляпленне кахання, Эльбрусы яго і Галгофы, люд, што гібее в агні, сэрца, што гіне в агні, на іх. Вазьмі іх сабе разам з гэтымі строфамі, што разумеюць усё і нічога не могуць змяніць. У чалавека ўначы усміхнуліся змрочныя вочы. Просіш аб чым? Пагасіць твой апошні маяк? Хлусіш на што? Ты ж не хочаш збавення, не хочаш. Лепшаю песняй тваёй стала пакута твоя. Мужна ў цемру глядзі і трызні аб вечнай радзіме, трызні аб шары зямным, і пакутвай далей і далей. Пакуль не згасла зямля, пакуль чыстае неба ад дыму. І пакуль гібель твая дрэмле ў нейчым ствале.